Пахвалёны Езус Христос! З вами перадача «Дзіцячы ракурс», яе вядучы Мікалай. Вельмі рады прадставіць вам нашага шаноўнага гостя, біскупа Александра Яшэўскага. Пахвалёны Езус Христос! Навекі вечныя амен. Вітаю цябе, Мікалай, а таксама ўсіх тых, хто глядзіць гэтую цудоўную перадачу. Раз вы ўжо завіталі да мяне на перадачу, то дазвольце вам задаць адно пытанне, якое мяне вельмі цікавіць. Ці былі Адам і Ева дзецьмі? Каб адказаць на пытанне, якое хвалюе цябе, Мікалай, а таксама і іншых дзяцей, якія глядзяць з задавальненнем гэтую перадачу, я дазволю звярнуцца да крыніцы, якім з'яўляецца Божае Слова, Святое Пісанне, Біблія. Так вось, у самай першай кнізе быцця, першы раздзел, 26 верш, мы чытаем такія словы. «І сказаў Бог, створым чалавека паводле вобразу нашага, паводле падабенства нашага, і хай валадарыць ён над рыбамі марскімі і над птушкамі нябеснымі, і над быдлам, і над усёю зямлёю, над усімі гадамі, што поўзаюць на зямлі. І стварыў Бог чалавека паводле вобразу свайго, паводле вобразу Божага стварыў яго, мужчыну і жанчыну стварыў іх». Так вось, паважаны Мікалай і дарагія тэлегледачы, адказваючы літаральна на тваё пытанне, мы бачым, што Пан Бог стварае чалавека, і гэта кажа нам Святое Пісанне, мужчынам і жанчынай. А каго мы называем мужчынам і жанчынай? Дарослых людзей. Калі б Бог пажадаў стварыць Адама і Еву маленькімі дзецьмі, то мы б з табой прачыталі ў Святым Пісанні, што Бог стварыў іх хлопчыкам і дзяўчынкай. Аднак гэтых слоў няма. Таму, падыходзячы літаральна да таго, што перадае нам Святое Пісанне, мы адкажам, што Бог стварыў Адама і Еву дарослымі людзьмі, мужчынай і жанчынай. Ты ведаеш, у традыцыі семантычнай дзіця лічылася недасканалым стварэннем, таму што праз усе свае гады жыцця кожны чалавек удасканальваецца, набіраецца вопыту, набіраецца мудрасцю. А Бог, калі штосьці стварае, мы чытаем гэта ў Святым Пісанні, стварае ўсё добрым, стварае ўсё дасканалым. Таму Пан Бог хацеў перадаць нам, што яго стварэнне, самае апошняе стварэнне, чалавек, быў дасканалым стварэннем, і таму кажа, што яны дарослыя, мужчына і жанчына. Святое Пісанне – гэта не кніга па гісторыі, па геаграфіі, па біялогіі. Святое Пісанне – гэта кніга, якая перадае нам праўды веры. Аднак, з другога боку, адказваючы на тваё пытанне ўжо не літаральна, як кажа Святое Пісанне, а тэалагічна, для Бога няма нічога немагчымага. І Пан Бог мог таксама пажадаць стварыць Адама і Еву маленькімі дзецьмі, у часе іх выхоўваць, удасканальваць, а ў Святым Пісанні перадаць нам толькі праўду, што стварыў іх мужчынам і жанчынай. Для Бога няма нічога немагчымага. Вялікі вам дзякуй за ваш цікавы адказ. А я нагадваю нашым тэлегледачам, што з намі быў біскуп Александр Яшэўскі. Цісніце падабайкі, пішыце каменты і да пабачэння. Я таксама шчыра дзякую табе, Мікалай, за запрашэнне, дзякую таксама ўсім нашым тэлегледачам і жадаю узрастаць у веры, пазнаваць заўсёды нашага любячага і ўсемагутнага Айца, імя якому Бог. Да пабачэння! З Богам!